Прывітанне, шаноўнае спадарства! Вы на канале Каля культуры, дзе я, Мікіта Моніч, распавядаю пра мастацтва ды музеі. І сёння мы запускаем новую рубрыку, дзе я буду адказваць на пытанне. Па асноўным сваім занятку я музейны экскурсавод. І заўсёды на экскурсіях кажу, што пытанні важнейшыя за адказы. Педагог ці вучоны хутчэй за ўсё пагадзяцца, што гэта тычыцца не толькі экскурсіяў. Таму я звярнуўся да сваіх знаёмых публічных беларусаў з прапановай зрэшты спатоліць сваю прагу ведаў і дапамагчы мне сваёй цікаўнасцю. І першым, да каго я звярнуўся, стаўся мой хросны у сусвеце беларускага ютубу, шаноўны цёзка Мікіта Мелказёраў. Ён чалавек сур'ёзны, адказны, таму аператыўна мне запісаў кружэлачку. Мікіта, ёсць пытанне. Гэта все, конечно, прекрасно, што я бачу Суціна в Эль-Оранжері у парыжскай, што я бачу яго, калі не памыляюсь, у нацыянальнай галерэі National Art Gallery у Вашынгтоне. Але скажы мне, калі ласка, чалавек, які нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Беларусі, які атрымаў свой скіл ва Францыі, наколькі ён агулам Беларусь і ці не спекуліруем мы, калі кажам, вот Суцін там, Суцін наш. Наколькі гэта правильно? Пытанне няпростае. І атрымаўшы яго, я адразу і засмуціўся, і ўзрадаваўся. Бо сам бы ніколі не абраў такую тэму. Занадта яна дыскусійная, завостраная. Адразу бачна, што задаў пытанне галоўны інтэрв'юер беларускага ютубу. Менавіта дзеля такога рубрыку і прыдумляў. Таму, па-першае, так, Мікіта назваў добрыя месцы, каб паглядзець на Суціна, асабліва парыжскую аранжэры. Бо там захоўваецца ажно 20 ягоных твораў. І партрэты, і пейзажы, і нават ягоныя мясныя нацюрморты ёсць. У нацыянальнай галерэі ў Вашынгтоне Суціна ўсяго 2. Але затое там можна пабачыць знакаміты ягоны партрэт пэндзля Мадзільяні. Таму таксама залік. Прыемна, што Мікіта спажывае добрае мастацтва. Будзьма як Мікіта. Спажывайце мастацтва. Увогуле, творы Хаіма Суціна месцяцца ў выбітных буйных музеях па ўсім свеце. Прытым у экспазіцыях, не ў сховішчах. То бок па сваёй значнасці для мастацтва 20-го стагоддзя Хаім Суцін – гэта сусветны мастак з вялікімі паспяховымі выставамі, асабістым месцам у падручніках гісторыі мастацтва і шматмільённымі коштамі на творы. Пры гэтым Суцін – экспрэсіяніст. Экспрэсіяніст! Падрабязней пра гэта я распавядаў у адмысловым роліку. Паглядзіце па падкастцы. Я тут, дарэчы, пераглядаў яго пры падрыхтоўцы гэтага эпізоду. Няблага атрымалася. Але зараз нас цікавіць тое, што ў экспрэсіянізме галоўную ролю грае не рэчаіснасць навокал мастака, а ягонае суб'ектыўнае ўспрыняцце гэтай рэчаіснасці. Канешне, жыццёвы досвед і нават культурныя і кліматычныя умовы ўплываюць. Я заўсёды усміхаюся ва ўвесь рот, калі ўзгадваю, што Эдвард Мунк і Хаакін Саролья нарадзіліся ў адзін і той жа важны кожнаму сумленнаму беларусу год – 1863. Абодва яны перажылі смерць родных у дзяцінстве. Саролья ўвогуле сірата. Толькі вось у Сароллі гэта ўсё адбывалася ў Валенсіі, а ў Мунка ў нарвежскай хрысціяніі. І, як кажуць, адчуйце розніцу. Такім чынам, Суцін мастак, які малюе свой унутраны сусвет нават у большай ступені, чым знешне. Гэта мастак, які нарадзіўся на тэрыторыі Беларусі, у Смілавічах, у вялікай, беднай, гаротнай, амаль, габрэйскай сям'і. Там, у Смілавічах, ён правёў значную частку свайго дзяцінства. На мастака ён пачаў вучыцца ў Менску, у школе Якава Кругера, працягнуў у Вільні і толькі адтуль трапіў у Францыю. Пра школы Пэна і Кругера у нас, дарэчы, відос ёсць, раю. У Парыжы ён вучыўся ў мастацкіх школах, але значна больш узяў для сабе ў музейных залах Лувра, у мастакоў мінулага. Яго цікавілі грэчаская і егіпецкая скульптура, карціны іспанца з Сарагосы Франсіска Гоі, ураджэнца Крыта Эль Грэка, венецыянца Тынтарэта, амстэрдамца Рэмбранта, французаў Жана Фуке, Каро,
і Шардэна. З сучаснікаў Суцін больш за ўсё шанаваў Курбе і Сезана, а таксама цікавіўся музыкай, літаратурай, блізка і самааддана сябраваў з італьянскім габрэем геніяльным Амедэа Мадзільяні. Пасля канца Першай сусветнай пераехаў з Парыжу на поўдзень Францыі, працаваў як шалёны некалькі год, а па выніках зрабіў такое, што амаль оптам ўсё гэта набыў амерыканскі калекцыянер Альберт Барнс, амаль 200 твораў, а гэта значна паспрыяла Суцінавай славе. У час акупацыі нацыстамі Францыі мастак захварэў і памёр у Парыжы ў 1943 годзе. І вось пасля гэтага кароткага падсумавання біяграфіі можна намагацца зразумець ягоную нацыянальную прыналежнасць. Першы падыход, які я прапаную, гэта юрыдычны. Грамадзянства бывае па праву крыві і па праву глебы. Па праву крыві Суцін габрэйскі мастак. Можна сказаць, што габрэі былі значнай важнай часткай насельніцтва Беларусі. І гэта будзе праўдай. Але былі. Зараз гэта не так. Беларускія габрэі ці з'ехалі яшчэ з расійскай імперыі, каб уратавацца ад палітычнай і эканамічнай дыскрымінацыі, ці ляглі ў беларускую зямлю падчас вялікага тэрору і яшчэ значна больш падчас Халакосту, ці з'ехалі пасля вайны на захад і ў Ізраіль, каб пазбегнуць дыскрымінацыі ўжо Савецкага Саюза. Абшчыны зніклі, сінагогі разбураны. Габрэйскі тэатр стаў рускім тэатрам Горкага. Ідыш больш не гучыць на нямізе. Ці можам мы, сучасныя беларусы, залічыць Суціна ў свае на падставе ягонага габрэйства? Мне здаецца, што не. Мы страцілі гэтую магчымасць. Ну, тады Глеба. Ён нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Так, але тады гэта была тэрыторыя расійскай імперыі. Расейцы на гэтай падставе лічаць і запісваюць яго рускім мастаком. Гледзячы на гэта, падаецца, што ўжо ў нас, беларусаў-то, па гэтым крытэрыі пабольш правоў ёсць запісваць яго ў беларускія мастакі, бо зараз і Смілавічы, і Менск – гэта Беларусь. Але, ведаеце, мне здаецца, што аргумент Глебы у нас будзе не той, каб вельмі больш грунтоўным, чым у расейцаў. Бо французы заўсёды могуць сказаць: не, ну, канешне ж, ён французскі мастак. Так, этнічны габрэй, нарадзіўся на тэрыторыі расійскай імперыі у Петит-Виль-де-Смілавічі, зараз Беларусь. І упэўнена прадэманстраваць, што станаўленне мастака, ягоны поспех і ўсё дарослае жыццё прайшлі ва Францыі. Усе ягоныя творы былі зроблены ва Францыі, свае першыя карціны Суцін у пэўны момант знішчыў. А мы што? А мы скажам, што менавіта першыя гады жыцця Суціна паўплывалі на ягоную мастацкую асобу. Канешне, паўплывалі. Родныя не падтрымлівалі ягоны інтарэс, габрэйская тагачасная культура ўвогуле складана адносілася да кар'еры мастака. У той мясцовасці, дзе ён жыў, амаль цалкам адсутнічаў асяродак, дзе можна было б знайсці калегаў, настаўнікаў, кліентаў, інфраструктуру прафесіі жывапісца. Таму можна, канешне, настойваць на важнасці ранняга вопыту, але штосьці гэта не вельмі прыемна гучыць. Нешта накшталт «б'ёт, значит, любит». Дык што, без варыянтаў? Здаём Суціна каму-небудзь? Не, я шмат разоў казаў, што нам, беларусам, варта прысабечыць Хаіма Суціна. І не толькі яго, але яшчэ іншых мастакоў парыжскай школы, ды іншых ураджэнцаў. Але як гэта зрабіць? І самае галоўнае, навошта? Ну як навошта? Каб ганарыцца! Чым? Што асабіста вы зрабілі, каб ганарыцца Хаімам Суцінам? Ганарыцца Суціным проста так гучыць таксама, як, не ведаю, расейцы, што ганарацца тым, што краіна самая вялікая ў свеце. Я разумею, шмат хто з іх не вінаваты, ім з дзяцінства пра гэта распавядаюць. Вось паслухайце, як пачынаецца адзін дзіцячы падкаст, які мне трапіўся. Меня ждут просторы России, самой большой на свете страны. Мне падаецца, што здаровая форма гонару – гэта гонар за тое, што ты сам зрабіў. Ну, ведаеце, там, дом пабудаваў, кніжку разумную напісаў, дзіцё,
шчаслівыя выгадаву. Я вось ганаруся, што рабіў дзіцячы праект у нацыянальным мастацкім. Бо лічу гэта вартай і клёвай справай. А як ганарыцца мастаком, прытым ужо даўно памёрлым? Мая прапанова такая. Дзейнасна ганарыцца. Якія ёсць варыянты? Ведаць пра яго, хадзіць на выставы ягонага мастацтва, вадзіць туды сваіх дзяцей і сяброў, разумець ягоныя дасягнення, умець атрымліваць ад ягоных твораў асалоду, зрабіць яго аб'ектам свайго даследавання бытавога ці навуковага, рабіць пра яго кантэнт у соцсетках, набываць кніжкі пра яго і ягоную творчасць, павесіць у сябе постэр з ягоным творам, набываць арыгіналы гэтага мастака для сваёй асабістай ці карпаратыўнай калекцыі, лабіраваць арганізацыю выставаў твораў мастака ў краіне, набываць ягоныя творы ў нацыянальнай музейнай калекцыі ці лабіраваць гэтае рашэнне ў дзяржорганах ці перад буйным прыватным бізнесам. Як вам такія варыянты? І вось калі паглядзець на пытанне Мікіты з гэтага боку, стане лягчэй адказаць на гэтае пытанне. Колькасць балаў, што набярэ кожны з нас, вось па таму спісу, што я агучыў, будзе зразумела індывідуальнай. Але і колькасць гэтых балаў неабходных, каб шчыра сказаць, шчыра для самога сабе, Суцін беларус. Гэтая колькасць таксама будзе індывідуальнай. Галоўны цуд падыходу, што ніхто ва ўсім свеце не зможа зрабіць гэта за вас. Адчуваеце? Адчуваеце, што гэта не толькі з Суціным працуе, а з чым заўгодна. Таму Мікіць Мелказёраву вялікі дзяк за выдатнае пытанне, за ягоны праект «Жыццё Маліна» і за тое, што ён, здаецца, крочыць па шляху, каб мець магчымасць назваць Суціна сваім. Чаго і нам усім раю. Таму стаўце лайкі, падпісвайцеся, пакідайце каментары. Зразумела, калі гэта для вас бяспечна. Канал прызнаны экстрэмісцкім у Беларусі. Пакідайце свае пытанні, як да відэа, так і да мяне наконт беларускага мастацтва. Бо пытанні, шаноўнае спадарства, важнейшае за адказы. Не толькі ж ютуберам нашым пытанні прыдумляць. Ну а з вами быў Мікіта Моніч. Пабачымся каля культуры. Пока-пока.